Беларусь. Мы вітаем Беларусь, якая пачынаецца зараз. Мы ўсім вам даем установу на добры настрой. Вёсцы, у пагосце, у калгасе, у свабодзе, пры выбітай і склізкай асфальтавай шашы, у вельмі маляўнічай старой пахілай хаце жылі мы разам з жонкай, як кажуць, ад душы. Жылі мы, пажывалі, на працу не хадзілі, бо за такія грошы туды хай ходзіць негр, дзяцей не займелі, бо схільнасці не мелі, затое выпівалі суботу і ў чацвер. У пятніцу і ва ўторак, у сераду і нядзелю, і нават панядзелак, цяжкі і сумны дзень. У гасціннай нашай хаце заўсёды граў гармонік, і святкавала свята для ўсіх сваіх людзей. Было ў нас гаспадаркі стары вялікі кактус, цыратай стол накрыты, пашчэрблены гаршок, дзве яблыні ў гародзе, зямлі 15 сотак, гліняны кубак з міскай, ды шэры хомячок. Сядалі мы штодзённа за наш стары падгнілы, парэзаны нажамі, цыратай стол накрыты, чарніла спажывалі, душылі самагонку, а надта ж не цярпелі ідэйных паразітаў. Плявалі на радзіму, фу, бацькоў не шанавалі, а прэсаю айчыннай усе месцы падціралі, чыталі толькі «Шпігель» і слухалі «Свабоду», а ўвечары маліліся на Сярэдзіча партрэт. Не гони! Знявачаным дагэтуль, азлобленым цынізмам мы чуткі распаўсюджвалі пра хуткі згон рубля. Зларадна насміхались з чарговых катаклізмаў і нашу рэчаіснасць абгайвалі вобля. І пэўным ціхім ранкам, калі ўсе вяскоўцы на працу паспяшалі у іхні свой калгас, за наш язык паганы, адсутнасць ідэалаў, няверу ў светла заўтра прыйшоў расплатны час. Пасля чарговай п'янкі з удзелам усіх ахвотных і нават неахвотных запрошаных сяброў неасцярожны нехта не затаптаў абкурак, і нечакана з вокнаў пад неба дым пашоў. Згарэла наша хата, паперы, рэчы, грошы, пасведчанне аб шлюбе і хамячок шэры. Вось так лёс тых карае, хто вельмі метадычна айчыну сваю брудам абпэцквае, сябры. Без Толі, без Трахімы, без сродкаў існавання, адныя ў чыстым полі, як тыя камяні. У чым былі, у тым ходзім, я маўчу, што папала, не лаемся, не палім, не п'ем больш ані. З пылаючай хаціны мы вынеслі цырату, старэнькую цырату, значнейшы артэфакт. Па гэтакай пазумнай, неспадзяванай страце нам засталося толькі каханне на цыраце.